У Віцебскім музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання адкрылася выстава долараў краін свету. Сапраўдныя банкноты, якія выкарыстоўвалі ў 26 краінах свету, баніст з горада над Дзвіной збіраў больш за 20 гадоў. Каля 280 экспанатаў і ў кожнай купюры свая гісторыя. Падрабязней пра экспазіцыю адзінага ў Беларуси доларавага біляянера ў наступным матэрыяле. Калі Леонид Ялаў пачаў збіраць сваю калекцыю, мала хто ведаў, як выглядае долар. Першую амерыканскую купюру ў 1979 прывёз знаёмы з-за гранплавання. Сёння ў калекцыі віцебляніна не толькі плацёжныя, а і рэдкія сувенірныя грошы. ЗША, Канада, Паўднёвая Амерыка, Афрыка, Азія, Аўстралія. У калекцыі ёсць нават рытуальныя долары з Китая. Здесь можно изучать географию, потому что банкноты в коллекции разложены по континентам. Вообще доллары ходят во всех странах, кроме Европы. Более 20 лет этой коллекции. Ну, сейчас он насчитывает где-то 270-280 экземпляров коллекция. И она продолжается. Платежездольная американская валюта на выставе представлена номиналами у 5-10 долларов. Леонид Яковлевич упэўнены, сапраўдныя сотні прыемней бачыць у кашальку. Супрацоўнікі музея гісторыі прыватнага калекцыянавання запэўніваюць, і без арыгіналаў купюр з выявай Франкліна тут ёсць на што паглядзець. Эта коллекция будет интересна всем, потому что само изображение на долларах, оно очень интересное и разнообразное. Есть юмористические те же самые доллары, то есть рассматривая эту коллекцию, можно ее посмотреть не только с научной точки зрения, но и поулыбаться. Номинально свой финансовый стан віцяблянін ацэньвае ў 150 трыльёнаў долараў. Forbes адпачывае, але для ідэйнага калекцыянера гэта больш, чым грошы. Десяткі банкнот Леонид збіраў усё жыццё. Напрыклад, гэтымі доларамі разлічваліся ў Зімбабве, пакуль папера не стала даражэй наміналу. Антарктычных долараў у афіцыйным абароце не было. Зараз імі валодаюць толькі калекцыянеры. Ёсць і грошы, расплаціцца якімі можна толькі на тэрыторыі амерыканскіх ваенных баз. Недавно появилась банкнота Диснейленда. Там тоже ходят доллары, именно в парках Диснейленда. Они идут по номиналу 1 к 1 с американским. Ищу людей, которые бы, допустим, повезли своих детей в Диснейленд. Ну, заказал бы, чтобы мне привезли эти банкноты. Леонид Яковлевич можа доўга расказваць пра кожную купюру, але лічыць, што лепш адзін раз убачыць. Выстава пад назвай «Долары краін свету» ў музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання будзе працаваць па 4 кастрычніка з 10 до 18 гадзін. Артур Смоляков, Станислав Дудин. Навіны Віцебск.